У Менску з размахам рыхтуецца да святкавання Дня гораду, якое пройдзе 13 верасня. Паводле сайту дзяржаўных закупак на падзею плануюць выдаткаваць больш за 640 тысяч рублёў. Усе гэтыя сродкі пойдуць з бюджэту. Найбольшую суму 420 тысяч рублёў патрацяць на аренду светлавога, гукавога і відэапраекцыйнага абсталявання, сцэнічных і дэкаратыўных канструкцыяў на галоўнай пляцоўцы каля палацу спорту. Тут мае прайсці канцэрт у рытме гораду, на якім выступяць калектывы з Беларусі і Расіі. Прычым на суправаджэнне на аўтамабілі з кіроўцам аднаго з артыстаў, імя якога не называецца, выдаткуюць амаль 3000 рублёў. Святочны салют абыдзецца дзяржаўнаму бюджэту больш як 112 тысяч рублёў. На задуму арганізатараў колеравая гама піратэхнічнага шоу будзе вытрыманая ў колерах дзяржаўнай сімволікі. Пракуратура Магілёва скіравала ў суд справу аб атрыманні хабару працаўніком станцыі тэхнічнага абслугоўвання. Паводле яе інжынер пры спрыянні свайго знаёмага з наўзнагароду дапамагаў уладальнікаў аўтамабіляў атрымоўваць дазволы на ўдзел у дарожным руху. Як высветлілі следчыя органы, злачынную дзейнасцю працаўнік займаўся амаль 2 гады, з траўня 2023 да красавіка 2025 года. За бесперашкоднае атрыманне дыягнастычнай карты дзяржаўнага тэхнічнага агляду без унясення ў яе існых няспраўнасцяў транспартавага сродку працаўнік атрымоўваў 20 рублёў з кожнага аўтамабіля. Абвінавачаныя сваю віну прызналі і вярнулі незаконны прыбытак, усяго 200 рублёў. Зараз іх будуць судзіць паводле крымінальнага артыкулу за хабарніцтва і пасярэдніцтва. Найбуйнейшаму аграпрамысловаму аб'яднанню ў Беларусі востра не хапае кадраў. На агракамбінаце «Скідзельскі» не стае 580 працаўнікоў. Адкрытыя вакансіі ад заатэхнікаў і вартаўнікоў да начальнікаў аддзелу кадраў. У патрабаваннях да кіраўніка кадравага аддзелу вышэйшай адукацыі досвед працы не меншы за 3 гады. Заробак жа абяцаюць да 2700 рублёў. На слонімскай птушкафабрыцы, што ўваходзіць у склад агракамбінату, не хапае 35 працаўнікоў. У тым ліку майстроў участку на заробак да 1500 рублёў, ды ахоўнікаў, якім прапаноўваюць да 1000 рублёў на месяц. У мастоўскім філіяле агракамбінату новым работнікам абяцаюць сацыяльныя бонусы, дастаўку на працу і харчаванне за 100 рублёў на месяц. 5 выпускнікоў сталічнага ВНУ зрабіліся фігурантамі крымінальнай справы за ухіленне ад адпрацоўвання па размеркаванні. Шкоду, якую нанеслі маладзёны, ацанілі на суму большую за 20 тысяч рублёў. Паводле крымінальнай справы ў перыяд з 2019 да 2022 года выпускнікі адной з менскіх вышэйшых навучальных установаў падавалі непраўдзівыя дакументы аб працаўладкаванні па размеркаванні, у чым ім спрыялі іншыя асобы. Такім чынам маладзёны намагаліся ухіліцца ад абавязковага размеркавання ці выплаты ў дзяржаўны бюджэт сродкаў у выпадку адмовы ад яго. У дачыненні іх цяпер вядзецца папярэдняе расследаванне паводле артыкулу «Нанясенне маёмаснай шкоды без прыкметаў крадзяжу». Ва ўпраўленні ўжывання і развіцця беспілотных авіяцыйных комплексаў Узброеных сілаў Беларусі пахваліліся, што прафесіі аператара дрона актыўна навучаюць школьнікаў. Белсат патэлефанаваў у гэтыя школы, каб спытаць, да чаго там рыхтуюць дзяцей. У школе нумар 2 «Бярозы» дзяцей навучаюць кіраваць дронамі ў вайскова-патрыятычным клубе «Міг», адкрытым яшчэ пазалетась. З новага навучальнага сезону, дадатак да гэтага клубу і класу роботатэхнікі, у бярозаўскай школе адкрыюць факультатыў асновы кіравання квадракоптарам. Карэспандэнтцы Белсату праз тэлефон паведамілі, што дзяцей навучаюць не толькі кіраваць, але і збіраць гэтыя апараты. Пры гэтым у школе запярэчылі, што падлеткаў мэтанакіравана рыхтуюць да службы ў войску або да вайны. Вы жартуеце? У нас тут інжынерны-тэхнічны кірунак. І ўсё добра ахвотна. Калі паступаць на вайскоўца, то возьмеце характарыстыку, у плюс будзе. Але гэта не абавязкова, а ніякай вайсковай падаплёкі тут няма і ідэалогія без фанатызму. Як праходзяць такія заняткі і чаму канкрэтна навучаюць дзяцей, чытайце на старонцы belsat.eu. Міністэрства антыманапольнага рэгулявання і гандлю вызначыла, што на збор дзіцяці ў школу неабходна ад 336 да амаль 1400 рублёў. Журналісты парталу .by паспрабавалі падрыхтавацца да 1 верасня, выдаткаваўшы мінімальную суму. Каб упісацца ў рамкі бюджэту, для эксперыменту выбралі ўсё самае таннае. Але сума на зборы для вучня малодшых класаў перавысіла мінімальны парог на 73 рублі, а для старшакласнікаў на 200. Пры гэтым ёсць пытанні і да
да якасці тавараў. Камітэт дзяржкантролю праверыў у Берасцейскай вобласці 16 гандлёвых аб'ектаў. У 3 крамах знайшлі няякасныя і небяспечныя тавары. 11 гандлёвых кропак не мелі адпаведных дакументаў аб ацэнцы апаведнасці. Маркіроўка некаторых тавараў супярэчыла вызначаным патрабаванням. Супрацоўнікі Міністэрства ўнутраных справаў працягваюць сачыць за хадой уборачнай кампаніі, пакрысе выяўляючы парушэнні. Ужо выкрытыя 142 злачынствы. Гэтак супрацоўнікі аддзелу барацьбы з эканамічнымі злачынствамі слуцкага РАУС завялі крымінальную справу ў дачыненні механізатара, які прысвоіў 1700 літраў дызельнага паліва. На Гомельшчыне выяўленая схема крадзяжу 100 тоннаў угнаенняў. Шкода, якую такім чынам нанеслі службовыя асобы адной з сельскіх гаспадарак, склала больш за 54 тысячи рублёў. Из законного оборота изъято свыше 22 тысяч литров нефтяного жидкого топлива, около 9 тонн зерна, порядка 100 литров средств защиты растений и почти 125 тонн удобрений. Установлено 48 фактов управления транспортом водителями агропредприятий в состоянии опьянения. По результатам мониторинга вынесено 775 представлений об устранении причин и условий, способствующих совершению правонарушений. Всем фактам противоправной деятельности дается принципиальная оценка. У Менску зменяць правіла аплаты штрафу за безбілетны праезд. З 1 верасня ў сталічным грамадскім транспарце нельга будзе заплаціць яго на месцы пры правяранні кантралёраў. Цяпер у зайцаў застанецца толькі адна опцыя – плаціць онлайн праз асабісты кабінет у адзінай разліковай інфармацыйнай прасторы. А значыць, давядзецца падаць кантралёру свае пашпартныя звесткі і дачакацца складання адміністратыўнага пратаколу. Сума штрафу за безбілетны праезд не зменіцца. Цяпер яна складае ад 21 до 42 рублёў. Працаўнікі нацыянальнага парку Нарачанскі ў роспачы б'юць трывогу аб стане возера Белае, што на Мядзельшчыне. Праз вялікую колькасць турыстаў парушаная экасістэма вадаёму. Апошнімі гадамі Белае сталася асабліва улюбёным месцам сярод беларусаў і гасцей краіны. Паводле спецыялістаў, яно і сапраўды прывабнае для адпачынку. Не глыбокае, добра праграваецца, мае пясчаныя пляжы і чыстую ваду. Акрамя таго, знаходзіцца ў маляўнічым месцы сярод лясоў. І гэта згуляла не на карысць экасістэме возера. Вада ў ім пачала зацвітаць, а таксама знікаюць рэдкія віды птушак і раслінаў. Таму працаўнікі нацыянальнага парку просяць часова ўстрымацца ад наведвання Белага і абраць для адпачынку іншыя ўчасткі на тэрыторыі Нарачанскага, дзе даступныя ўзбярэжжы ажно 10 азёраў з абсталяванымі турыстычнымі пляцоўкамі. Тых жа, хто раней адпачываў на возеры Белае, просяць прайсці анкетаванне, а таксама заклікаюць дзяліцца ў сацыяльных сетках інфармацыяй пра унікальнасць возера з хэштэгам «Береги Белае». У беларускіх соцсетках зноў набіраюць папулярнасць фота і відэа з бусламі. Жыхары краіны дзеляцца незвычайнымі сустрэчамі з гэтымі птушкамі. У Берасце буслы прыселі адпачыць проста на даху жылога дому, чым здзівілі і захапілі мясцовых жыхароў. А ў Лагойску птушку, якая не спалохалася і падышла ў шчыльную да людзей, нават пачаставалі сасіскай, а гэта відовішча стала сапраўдным гітом у інтэрнэце. Глядзім цяпер, а таксама ў нашым інстаграме. Больш поўная інфармацыйная карціна дня чакае вас у вечаровым выданні аб'ектыву і студыі Белсат, а таксама ў нашых сацыяльных сетках. Я ж з вамі развітваюся і заклікаю да актыўнасці пад нашым выданнем у Ютьюбе. Але не забывайцеся на ўласную бяспеку, беражыце сябе і заставайцеся з Белсатам.